Я думаю, што вялікая верагоднасць, што беларускі прэзідэнт прыме гэта запрашэнне, таму што запрашэнне сапраўды вельмі прэстыжнае. Гэта паездка ўпершыню ў еўрапейскую сталіцу. Гэта жэст таго, што Беларусь сапраўды прымальная для Еўрапейскага саюза, што яна паўнавартасная удзельніца ўсіх тых праграм з Еўрапейскім саюзам і ўсходняе партнёрства і паўнавартасны бок беларуска-еўрапейскага дыялога. І што яшчэ больш важнае для беларускага прэзідэнта, тое, што ён прызнаецца еўразвязам такім чынам легітымным прэзідэнтам. Таму што запрасілі менавіта яго. Для Беларусі, канешне, таксама шмат плюсаў, таму што гэта і падвышэнне прэстыжу краіны, гэта і пэўны такі сігнал і ўсім астатнім краінам, што Беларусь сапраўды ўжо прымальны суб'ект міжнароднага права, з якім можна размаўляць. Гэта сігнал бізнесу, што з краінай можна працаваць, можна прыходзіць з інвестыцыямі, можна развіваць з ёй разнастайныя праекты, таму апасрэдавана гэта таксама добра і для беларускага грамадства, для звычайных беларусаў.